Добрага ранку. Усім салют! Рады вітаць сёння вас зранку у нашым добраранку. У мяне сёння такі цудоўны настрой. І ў мяне такі ж. Але мне здаецца, што чагосьці не хапае. І чаго ж табе не хапае, Кася? Можа, смачных цукерак і шакаладак? Ад такога я ніколі не адмоўлюся. Нагадваю, што з самага ранку цукеркі есці не трэба. Раніцу лепш пачынаць з карыснага. Лесік, ты хочаш сказаць, што трэба пачынаць раніцу з макаронаў? І таму прынёс іх і паставіў, каб усе бачылі. Макароны можна з'есці на абед, але я прынёс іх не для пачастунку. А для чаго тады? Для даследавання. І што цікавага можа быць у звычайных макаронах? Я вам раскажу, а вы ўжо вырашайце, цікава гэта ці не. А вы ўвогуле ведаеце, што такое макароны? Ведаю, што гэта смачна. Асабліва, калі іх пасыпаць сырам ці паліць соусам. Калі паглядзець з навуковага боку, то макароны – гэта страва з цеста. А з чаго робіцца гэтае цеста? Робіцца яно нескладана, з мукі і вады. Але часам туды дадаюць яшчэ і яйкі. Такія проста інгрэдыенты. А як у выніку атрымаецца смачна. Гэта праўда, але кожны кухар мае свой невялікі сакрэт, які надае страве непаўторны смак. А мне падабаецца, што макароны бываюць розных форм. Існуюць і трубачкі, бантыкі, спіралькі, рачкі. А малым дзецям вельмі падабаюцца макароны-літары. Еш іх і паўтараеш алфавіт. Ой, ужо захацелася пачаставацца. Хаця я была зусім не голодная. Лесік, а хто увогуле прыдумаў макароны? Макароны – гэта вельмі старажытная ежа. І елі яе жыхары розных куткоў зямлі. І ў Азіі, і ў Еўропе. Але самыя вядомыя – еўрапейскія макароны і італьянскія. Самыя вядомыя – гэта італьянскія макароны, спагетці. Іх трэба накручваць на відэлец. Сапраўды, спагетці любяць многія. Нават ёсць легенда, звязаная з гэтай стравай. Якая? Раскажы. Вядомы падарожнік Марка Пола быў вельмі здзіўлены, калі ў 13 стагоддзі прыплыў Кітай і ўбачыў, што там ядуць макароны, такі ж, як і на яго радзіме ў Італіі. Прычым, час ідзе, а макароны так і застаюцца адной з самых любімых страў па ўсім свеце. Мне падабаюцца спагетці. Цікава! А хто-небудзь ведае, якая даўжыня макаронаў лічыцца самай вялікай? У 2010 годзе у Італіі зрабілі макарону даўжынёю амаль 125 метраў. Гэта даўжэй, чым басейн для плавання. Цікава, як такую макароніну накруціць на відэлец? Аднаму чалавеку такое наўрад ці пад сілу. У Італіі нават ёсць свята – Дзень макаронаў. Яго святкуюць кожны год 25 кастрычніка. Таксама ў Італіі існуюць некалькі музеяў макаронаў. Там можна даведацца ўсё пра іх гісторыю. Цікава, ці можна пачаставацца музейнымі экспанатамі? Думаю, што не. Перакусіць імі можна ў суседнім кафэ пасля экскурсіі. А мне падабаюцца каляровыя макароны. Толькі хачу, каб я магла выбраць іх пад колер маіх сукенак. Толькі я пакуль што не бачыла ружовыя ці блакітныя макароны. А ёсць макароны рознага колеру? Лесік. Макароны сапраўды бываюць розных колераў. І часцей за ўсё колер залежыць ад таго, з чаго макароны створаны. Напрыклад, зялёныя макароны з дабаўленнем шпінату, чырвоныя з памідорамі, а чорныя з вуглём. Ну! Мне хочацца такімі пачаставацца. І мне таксама. Але, сябры, усё пасля. Зараз мы будзем займацца вельмі важнай справай. І чым жа, Лесік? Будзем глядзець цікавы мульцік. Тады, сябры, увага на экран! Так, Лесік, мне здаецца, што мы на нешта забыліся. Ты
Ты пра што? Не ведаю, быццам бы з кімсьці пазнаёміць нашых гледачоў. Мы не забыліся, а ўжо зараз пазнаёмім іх з цікавымі фактамі жыцця птушак. Вось! А таму, гледачы, уладкоўвайцеся і уважліва слухайце. Так, Лесік, а ці ведаеш ты адну з самых старажытных птушак? Ты маеш на ўвазе жураўля? Безумоўна, гэта птушка. Здаецца, нам такой знаёмай, але на самой справе пра яе можна расказваць шмат чаго цікавага. Ну, вось, напрыклад, журавель лятае на вялікай вышыні. Усё правільна, Кася. Гэта птушка нават можа падняцца вышэй за самыя вялікія горы. Ты толькі уяві сабе. Ой, уяўляю, жураўлі вельмі любяць вышыню і лятаюць шмат. Жураўлі жывуць 25-30 гадоў, таму паспяваюць налятаць тысячы і нават мільёны кіламетраў. Як сапраўдны самалёты! Я ведаю, што японскі журавель, рэкардсмен, жыў ажно 87 гадоў. Вось ты кажаш, што японскі журавель? А ці ведаеш, што гэтыя птушкі жывуць у розных краінах? Вядома, але радзімай жураўля лічыцца Паўночная Амерыка. Так, у Беларусі яны занесены ў чырвоную кнігу. Гэта значыць, ахоўваюцца. Кася, а мы не расказалі яшчэ адзін цікавы факт. Як? Пра шыю жураўля? Менавіта пра гэта. Толькі ўяві сабе, у жураўлёў, якія жывуць на вадаёмах, шыя значна большая, чым у тых, што жывуць на сушы. А яшчэ, Лесік, жураўлі вельмі таленавітыя. Гэта ты пра што? Жураўлі выдатна танцуюць каля будучага гнязда. Яны і пляскаюць крыламі, і грацыёзна ходзяць. Ой, сапраўдныя артысты. Яны яшчэ і рэкардсмены, Кася. У якім сэнсе? Танцуюць лепш за астатніх? У такое паверу. Ну, такога я не ведаю, але адзначыць магу наступнае. Журавель лічыцца самай вялікай птушкай, здольнай лятаць. Ды і ўвогуле гэта птушка можа быць ростам з чалавека. Яшчэ, Лесік, я ведаю, што жураўлі з вялікім клопатам ставяцца да свайго патомства. Згодны, у гэтым таксама іх адметнасць. Так, жураўлі па чарзе выседжваюць яйкі. Такім чынам, адзін з бацькоў можа шукаць сабе ежу і адпачываць, а другі ў гэты час даглядае за будучай птушкай. Усё ж такі, Кася, паглядзіш калісьці ў неба і нельга нават позірка дарваць. Як прыгожа жураўлі ляцяць. Ой, так і хочацца глядзець і глядзець. Вельмі прыгожа. А я ведаю нешта такое, што табе таксама захочацца глядзець і глядзець. Ты гэта пра што, Лесік? Пра мульцік, вядома. На такой я і сапраўды згодна. Давайте паглядзім яго зараз усе разам. І я таксама. Мульцік вельмі цікавы. Ой, згодна. Але мне здаецца, Лесік, што ты нам таксама зараз раскажаш штосьці цікавае. І я таксама. Правильно думаете, сябры. Я вам расскажу про одно цікавое место. О, якое? Асфальтовое озеро. Асфальтовое озеро? Гэта я! Не асфальтовое, а асфальтовое. Уявіце сабе, вялікае чорнае поле. І гэта не зямля, а ёмістасць, дзе замест вады цякучы асфальт. Нічога сабе! А хадзіць па ім магчыма? Магчыма, але вельмі асцярожна. Але калі доўга стаяць на адным месцы, то возера можа пачаць вас зацягваць. Страшнавата. Як такое возера стварылася? А гэта ўсё стварыла наша зямля. У месцы, дзе зараз возера, быў глыбокі разлом, па якім з метраў да паверхні пачала падымацца нафта. Гэта такое цякучае рэчыва. Нафта? Тое, з чаго потым робяць паліва, тканіну, бытавыя прадметы, дэталі аўтамабіляў, нават лекі. Ад гэтага возера ёсць вялікая карысць. Асфальтам з гэтага возера карыстаюцца для будаўніцтва важных аўтамабільных трас,
па ўсім свеце. Мне здаецца, абавязкова трэба праехацца па такой трасе. О, і я з табой згодна. Абавязкова зробім гэта. Але зараз прапаную паглядзець цікавы мульцік. Ведаеце, сябры, час нашай праграмы так хутка праляцеў. Значыць, надышоў час развітвацца. Жадаем вам, каб гэты дзень прайшоў карысна і цікава. Ужо хутка мы сустрэнемся зноў. А сустракаемся мы, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!